Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 18 чэрвеня. І далей у выпуску. Выстава да другіх еўрапейскіх гульняў у гістарычным музеі. Адукацыйная праграма ў рамках арт-мінска. Адроджаны старажытны спосаб стварэння парфуму на Кіпры. Выстава калекцыі Лявона Баразны ў Гродні. Падрыхтоўка да 75-годдзя музея Янкі Купалы. Ужо ў пятніцу ў беларускай сталіцы распачнецца галоўная спартыўная падзея кантынента. На стадыёне «Дынама» тым часам ідзе падрыхтоўка да ўрачыстай цырымоніі адкрыцця другіх еўрапейскіх гульняў. У ёй будуць задзейнічаны больш за 1300 чалавек. Ідэя цырымоніі расказаць усяму свету пра Беларусь і яе гісторыю. Сцэнарый распрацоўваўся расійска-беларускімі спецыялістамі. З беларускага боку выступіў Аляксандр Вавілаў, з расійскага Аляксей Сечанаў. Сюжэт шоу трымаюць у сакрэце, але вядомы некаторыя тэхнічныя асаблівасці. Так, сцэна будзе паварочвацца на 360 градусаў і дасць магчымасць агляду ўсім прысутным на стадыёне. А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі і мерапрыемствы адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. У гонар 220-годдзя з дня нараджэння Александра Сергеевича Пушкіна у Брэсце адкрылі бюст класіка. Бронзавая кампазіцыя з'явілася ў бібліятэцы, названай у гонар вялікага паэта. Таксама ў Брэсце ёсць вуліца Пушкіна, а яшчэ дзяржаўны універсітэт імя Александра Сергеевича. На беларускай зямлі класік быў двойчы у 1820 і 1824 годах. Уражаннямі пра паездку ён дзяліўся ў часопісе «Сучаснік» і называў беларусаў братамі. Бюст у Бресте поставили за кошт российского боку. Идея о том, чтобы увековечить имя великого русского поэта Александра Сергеевича Пушкина здесь, в Бресте, она витала очень давно, уже больше 10 лет. Буквально 2 года назад эта идея началась реализовываться, особенно в преддверии тысячелетия Бреста. Наша библиотека с далекого 1945 года носит имя великого поэта. И нам очень приятно, что за 74 года работы по популяризации, поддержке его творчества нас заметили и вот таким образом отметили и оценили. У гэтым годзе ў Брэсце з'явіцца яшчэ і помнік Пушкін. Яго усталююць на вуліцы Пушкінскай. Вышыня кампазіцыі будзе 3 метры, а цяпер праект праходзіць узгадненне ў Міністэрстве культуры Беларусі. У рамках праекта «Тэатр HD» заўтра запланаваны паказ на вялікім экране оперы Франціса Пуленкі «Дыялогія кармелітак». Гэта версія нью-йоркскага Метраполітен-апера. За дырыжорскім пультам музычны кіраўнік Метраполітена Джеймс Лівайн. У галоўных ролях Ізабель Леонард, а таксама Карыта Міціла, якая вярнулася пасля доўгага перапынку на сцэну мет. На мінулым тыдні ў Нацыянальным гістарычным музеі адкрылася выстава «Наш любімы край Беларусь». Усяго тут экспануецца 40 прадметаў. Гэта народныя промыслы і рамёствы, прадметы культу, манетныя скарбы, сакральныя артэфакты беларускай культуры. Аўтарам ідэі арт-праекта выступіў народны мастак Беларусі Владзімір Тосцік. Выстава ўваходзіць у культурную праграму другіх еўрапейскіх гульняў. Працягвацца яна будзе да 7 ліпеня. Заўтра спаўняецца 95 гадоў з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкава. Тэлеканал «Беларусь-3» з цягам гэтага тыдня ладзіць паказ фільмаў па творах класіка. А ў дзень юбілею эфіры адзін з самых пранізлівых і пяшчотных яго твораў пра вайну «Альпійская балада». Гісторыя кароткага кахання беларускага салдата і італьянскай дзяўчыны, што збеглі з канцэнтрацыйнага лагера. Яе экранізавалі на «Беларусьфільме» ў 1965 годзе. У дзённым эфіры паказу стужкі будзе папярэднічаць праграма «Запіскі на палях» Васіль Быкаў паміж пісьменнікам і мастаком. Яна раскажа пра невядомыя старонкі біяграфіі айчыннага класіка. У беларускай сталіцы працягваецца міжнародны фестываль мастацтва «Арт-Мінск». Ён пачаўся напрыканцы мая і ўключае каля 20 арт-праектаў на розных гарадскіх пляцоўках. Адным з такіх праектаў з'яўляецца адукацыйная праграма клуба «Факультатыў». На пляцоўцы палаца мастацтва ў яе рамках праходзяць лекцыі, воркшопы для падлеткаў. На заўтра запланаваны воркшоп «Дадаізм і калаш». Праводзіць яго будзе Дар'я Пушко. Арт-Мінск будзе працягвацца да 30 чэрвеня. Магілёўскі драмтэатр заўтра запрашае на спектакль рамантыкі. Твор Эдмона Растана на магілёўскай сцэне паставіў Міхаіл Лашыцкі. Гэта камедыя ў 3 дзеях з гумарам, выкраданнямі, паядынкамі і высакароднымі подзвігамі. У сваім
псеўдарамантычным творы «Растан» спарадзіраваў шэкспіраўскі сюжэт пра Рамео і Джульетту. Усё ідзе як трэба. Варожасць паміж сем'ямі, палкае каханне маладзёнаў. Але дзе гарантыя, што ўсё гэта не фарс? Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. На Кіпры з'явілася мініяцюрная парфумерная фабрыка, дзе турысты могуць стварыць парфуму спосабам, які выкарыстоўвалі старажытныя кіпрыёты. Кроплі духмянай вадкасці сцякаюць па бамбукавых сцяблінах у гліняны збан, а побач грэецца посуд з вадой і рознымі травамі. Менавіта так старажытныя кіпрыёты стваралі духі, якія ў тыя часы славіліся на ўвесь свет. Іх шанавалі нават кіраўніцы старажытнага Егіпта. Мініяцюрную копію кіпрыёцкай парфумернай фабрыкі пабудавалі недалёка ад вёскі Каракоў. Яе стварыла даследчыца з Італіі пры падтрымцы мясцовых фермераў. На Кіпры рабілі асаблівыя духі. Магчыма, справа ў аліўкавым алеі, які тут быў адным з лепшых. Магчыма, уплываў іх метад вытворчасці, дзякуючы якому водару эфірных алеяў не знікалі праз некалькі месяцаў. На фабрыцы турысты могуць стварыць уласныя водары. Спачатку яны збіраюць травы, потым складаюць іх у збан, змешчаны ў посуд пабольш. Абедзве ёмістасці напаўняюць вадой і награваюць на вогнішчы. Калі травяны настой закіпае, кропелькі пара назапашваюцца наверсе, а потым сцякаюць у іншы посуд. Усе гліняныя збаны для стварэння духоў зроблены па старажытных узорах. І расліны выкарыстоўваюць тыя ж лаўр, мірт, аніс і бергамот. Таксама ў ход ідуць смолы хвойных дрэў. У 2003 годзе на Кіпры археолагі знайшлі старажытную парфумерную майстэрню ўзростам 4000 гадоў. Там былі перагонныя кубы, трубкі і флакончыкі духоў. Лічыцца, што само мастацтва стварэння парфумерыі зарадзілася прыкладна 7000 гадоў таму у старажытнай Месапатаміі. Адтуль яно распаўсюдзілася ў розныя часткі свету. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў зараз працуе выстава «Казімір Малевіч і 21 стагоддзе». Яна арганізавана ў рамках культурнай праграмы другіх еўрапейскіх гульняў і з'яўляецца часткай маштабнага праекта «Еўрапейскія гульні. Еўрапейскае мастацтва». На ёй выстаўлена праца, аўтарства якой належыць, як мяркуецца, Малевічу. Таксама тут экспануюцца работы беларускіх мастакоў, што развіваюць традыцыі школы Малевіча. У рамках праекта таксама праходзяць круглыя сталы, дыскусіі і тэматычныя экскурсіі. Працаваць экспазіцыя будзе да 1 верасня. Заўтра ўпершыню ў культурнай прасторы 16 пройдзе паказ спектакля «Камера, якую дала мне маці». Пастаноўку па аднайменным рамане амерыканскай пісьменніцы Сюзанны Кейсэн прэзентавалі яшчэ восенню 2016-го. Літаратурны твор заснаваны на рэальнай гісторыі, адаптаваў для тэатра польскі рэжысёр Дарыуш Езерскі. Дапамагала яму мінская рэжысёр Кацярына Саладуха. Гэта моноспектакль. Адзіную ролю тут выконвае актрыса РТВД Анастасія Баброва. Наведаць гэты спектакль, даследаванне тэмы сексуальнасці можна толькі асобам старэйшым за 18 гадоў. Ён лепіць дачок, унучак, янковскага, радзівілаў і нават карову. Ён займаўся кніжнай графікай, рабіў лялек, здымаў мультфільмы, але самым галоўным яго захапленнем заўсёды была і застаецца зброя. Мікалай Байрачны, армія ўзброеных і абяззброеных твораў у праекце майстэрні гісторыя аднаго мастака завтра у 10:55. Это не совсем портреты, а просто как вот персонажи. Какие-то характеры пытаешься там придать. Днямі ў мінскай галерэі ДК адкрылася персанальная выстава жывапісу Алексея Кузнецова «Абстрактны гарызонт». Яна адлюстроўвае жаданне аўтара знайсці заспакаенне і ўнутраны сэнс у шалёным рытме сучаснага жыцця. У экспазіцыі прадстаўлена новая серыя работ, зробленая ў 2019 годзе. Працаваць яна будзе да 14 ліпеня. Да 1 ліпеня прымаюцца заяўкі на ўдзел у штогадовым рэгіянальным конкурсе ансамбляў фальклорнай і народнай песні са стагоддзя ў стагоддзе. Ён пройдзе ў Чэркаўскім раёне 13 ліпеня. Праводзіцца мерапрыемства ў рамках абрадавага свята Бразгун. У конкурсе 2 намінацыі: фальклорныя ансамблі этнаграфічнага напрамку для калектываў, што працуюць з носьбітамі традыцыі, і ансамблі народнай песні для ўдзельнікаў, якія выкарыстоўваюць апрацаваны фальклорны матэрыял. Учора ў выставачнай зале Гродзенскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці пачала працу выстава са скарбу мастака і этнографа Лявона Баразны.
На ёй прадстаўлены эскізы, замалёўкі, фотаздымкі касцюмаў, арнаментаў, пакрывал рушнікоў. Гэта работы майстрыц панямоння, якія старанна збіраў баразна ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. Выстава прымеркавана да 75годдзя Гродзенскай вобласці. Яна будзе адкрыта для наведвання да 22 жніўня. І яшчэ сёлета спаўняецца 75 гадоў дзяржаўнаму літаратурнаму музею Янкі Купалы ў Мінску. Мы сустрэліся з дырэктарам Аленай Ляшковіч і пагаварылі пра мінулае і сённяшнія музеі, пра планы юбілейнага года і пра тое, якую праграму падрыхтаваў музей да другіх еўрапейскіх гульняў. Алена Романовна віншуе музей Янкі Купалы з юбілеем. 60 год таму музей пасля доўгіх блуканняў пераехаў у будынак, дзе мы зараз і знаходзімся. Як канцэптуальна стваралася яго экспазіцыя? Канешне, асноўную працу па стварэнню гэтай экспазіцыі вяла Владзіслава Францаўна Луцевіч. Выстаўка, якую мы з вами можам бачыць, якраз расказвае і пра будаўніцтва нашага музея. І тут прадстаўлены навукова-архітэктурныя праекты, якія ўдзельнічалі ў конкурсе. І што цікава, у адным з праектаў мы убачылі канцэпцыю гэтага музея такім, якім я убачыла Владзіслава Франца. Гэта Купалаў дом. І гэтыя традыцыі, напрамкі падтрымлівалі і ўсе наступныя пакаленні купалаўцаў, музейных супрацоўнікаў. І мы таксама з радасцю падтрымліваем гэтай традыцыі, таму што перш за ўсё у музеі мы бачым дом паэта. Мне падаецца, гэта вельмі важна, каб мы ў сваіх наведвальніках бачылі сяброў, гасцей, а яны нас бачылі радушных гаспадароў гэтага дому. Яшчэ на сваім пачатку музей уваходзіў у сістэму Акадэміі навук Беларусі. Якую частку дзейнасці музей займае навуковая праца сёння? Навукова-даследчая праца – гэта адзін з напрамкаў наогул музейнай работы. Сведчаннем таму нашы выданні, якія выходзяць амаль кожны год. Літаральна гэтымі днямі мы чакаем, што ў выдавецтве «Беларусь» выйдзе альбом-каталог «Янка Купала і яго творчая спадчына» ў мастацкім увасабленні. Там будзе сабрана ўся мастацкая калекцыя нашага музея. У фондах нашага музея захоўваюцца работы, прысвечаныя Янку Купалу, яго творчай спадчыне, народных мастакоў Беларусі, такіх як Арленка Шкурэвіч, Васіль Шаранговіч і работы мастакоў з іншых краін, напрыклад, кітайскага мастака АОТ. Ён быў тут у нас у музеі і падараваў партрэт Янкі Купалы такім, як ён, кітайскі мастак, бачыць Янку Купалу. А якім чынам музей падтрымлівае міжнародныя стасункі? Міжнародных выставачных культурна-адукацыйных праектаў іх было заўсёды шмат. Але ў апошнія гады мы вырашылі аб'яднаць іх у адзін праект, які будзе пастаянна дзеючым. Янка Купала ў дыялозе культур. І як першая частка гэтага праекта падрыхтаваны выстаўкі і праэкспанаваны ў тых краінах, з якімі Янка Купала быў звязаны. Напрыклад, Славакія, Грузія. Возьмем Арменію. Ёсць нават цыкл вершаў, які падпісан Ереван 1939 год. Акрамя таго, мы едзем у Чэхію і прадстаўляем таксама выстаўку Янка Купала і Чэхія. Яшчэ адна накіраванасць нашай работы – гэта усталяванне мемарыяльных знакаў, ці мемарыяльных дошак, ці бюстаў Янкі Купалы ў тых краінах, у якіх ён быў, і у тых краінах, з якімі ён так ці інакш звязаны. У мінулым годзе быў вельмі цікавы праект «Шляхамі мовы і літаратуры», які аб'яднаў прадстаўнікоў 5 краін – Расіі, Беларусі, Латвы, Літвы і Польшчы. І расказваў пра класікаў нашых літаратур – Янку Купалу, Адама Міцкевіча, Александра Пушкіна, Крыстіёнаса Данілайціса, літоўскага класіка Майроніса. І праект праехаў па ўсіх нашых музеях і па ўсіх краінах. А чым плануе зацікавіць музей наведвальнікаў другіх еўрапейскіх гульняў? У культурную праграму другіх еўрапейскіх гульняў увайшло купальскае свята ў Купалавым доме, якое будзе ладзіцца 23-го. І яшчэ у нас ёсць цікавы праект «Гульня Мёлькю». Гэта нацыянальная фінская гульня, але як аказалася, што ў Беларусі яна таксама распаўсюджана і вельмі шмат аматараў гэтай гульні. Пагэтаму 23-го у нас будзе турнір. Мы будзем рады наведвальнікам. У нас ёсць
І аўдыагіды на 7 мовах. Гэта таксама знімае перашкоды для нашага замежнага наведвальніка. Музей ўжо распачаў год новымі юбілейнымі імпрэзамі. Юбілейныя мерапрыемствы будуць працягвацца. Святкаваць мы будзем 23 верасня у тэатры імя Янкі Купалы. Святочнае мерапрыемства, на якое мы плануем запрасіць і былых супрацоўнікаў музея, і нашых партнёраў з Грузіі, з Арменіі, са Славакіі, з Расіі і разам адсвяткаваць наш юбілей. Дзякую, Аліна Раманаўна, і да сустрэчы на юбілейных мерапрыемствах. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.